Сёлета абласное свята працаўнікоў вёскі дажынкі 2020 прымае Віцебск. Абласны цэнтр упершыню атрымаў гэта ганаровае права. Традыцыйна горад, які становіцца сталіцай фестывалю кірмашу, рыхтуецца да падзеі загадзя, набываючы новае аблічча праз абнаўленне вуліц, плошчаў і будынкаў. Не выключэнне і Віцебск. Шэраг знакавых аб'ектаў абласнога цэнтра былі ўключаны ў план будаўніцтва і рэканструкцыі. Адзін з найбольш чаканых – полацкі пуцеправод. Першапачаткова мост планавалі здаваць чэргамі. Прычым першую пускавую чаргу меркавалася завяршыць толькі ў наступным годзе. Аднак абласныя ўлады прынялі рашэнне ўзвесці пуцеправод за 1,5 года. Да фінансавання праекта далучыўся Беларускі банк развіцця. У выніку ад спынення руху да адкрыцця новага моста прайшло роўна 20 месяцаў. Полацкі пуцеправод закрылі 15 лістапада 2018 года. Рашэнне няпростае, але іншага выйсця не было. Пабудаваны ў 50-х гадах мінулага стагоддзя, мост больш эксплуатаваць стала немагчыма. Першы этап будоўлі – дэмантаж старых канструкцый. Работы ускладняліся тым, што пад мостам чыгуначныя пуці з інтэнсіўным рухам пасажырскіх і таварных цягнікоў. Працаваць прыходзілася ў тэхналагічных вокнах. Яшчэ адна цяжкасць – інжынерныя камунікацыі. Неабходна было перанесці ўсе газавыя, электрычныя, цеплавыя сеткі. А яшчэ знесці дзясяткі жылых дамоў і вытворчых пабудоў. Людзям прадастаўляліся кампенсацыі і новае жыллё. Дэмантаж пралётаў полацкага пуцеправода завяршылі ў 2 разы хутчэй, чым планавалася, у красавіку мінулага года. Адразу ж прыступілі да ўзвядзення апораў новага моста. Работы ішлі з 2 бакоў. Каб узвесці шматтонныя канструкцыі і не спыняць рух цягнікоў, прыходзілася нават перакладваць чыгуначныя рэйкі. Каб заліць бетонныя апоры да зімы, увосень 2019-го мостабудаўніком прыйшлося нават працаваць у кругласутачным рэжыме. У мароз гэтай работы выконваць забаронена. Паралельна будавалі з'езды, аўтамабільныя стаянкі пад развязкай, тратуары. Сакавік 2020-го. Урачысты момант. Апошнія пралёты моста злучаюць 40-тоннымі бэлькамі. Гэты этап завершаны на 2,5 тыдні раней графіка. Але наперадзе яшчэ шмат работы. Засфальтаваць мост, пракласці трамвайныя пуці, уладкаваць прылеглую тэрыторыю. І вось, нарэшце, доўгачаканы момант. 15 ліпеня полацкі пуцеправод адкрыты для руху транспарту. Але перш чым апошняя тэхніка пакінула мост, на ім прайшла цырымонія ўзнагароджання тых, хто на працягу 20 месяцаў самааддана працаваў на аб'екце. Амаль 400 будаўнікоў з дзясяткаў арганізацый і прадпрыемстваў, сотні розных спецыялістаў, ад праекціроўшчыка да рабочага зеленгаса. Проект был очень сложный, но, в принципе, возможный для выполнения. Стройка это для Витебска, наверное, стройка века, самая нужная артерия, которая перекрыла один из районов города. И когда смотришь на проект, оно не было такого, что прям вау. А вот когда построилось, уже совсем другой вид, достойно видно работа. Гордость за себя, за организацию и за всех строителей, проектировщиков. То есть, что построили такое достойное для города Витебска сооружение. Мост будаваўся для людзей, а таму менавіта гараджане атрымалі права першымі праехаць па абноўленым пуцеправодзе – аўтобусам, трамваем і тралейбусам. Дзве часткі Віцебска зноў злучаны паміж сабой. На будаўніцтва важнейшай для горада развязкі спатрэбіліся 4,5 тысячы тонн сталі, 15 тысяч тонн цэменту і 32 тысячы кубаметраў бетону і жалезабетонных канструкцый. Даўжыня дарогі – 412 метраў, шырыня – 45. Рэканструкцыя полацкага пуцеправода фактычна скончылася будаўніцтвам абсалютна новага моста. Прычым работа зроблена ў сціслыя тэрміны. Да таго ж удалося зэканоміць сродкі. Іх накіравалі на рэканструкцыю вуліцы Гагарына ў Віцебску. Не менш важны і чаканы аб'ект, які трапіў у планы падрыхтоўкі да дажынак – сярэдняя школа нумар 47 у Білеве. У маладым мікрараёне пражываюць каля 40 тысяч чалавек. А вось сярэдняя ўстанова адукацыі да нядаўняга часу тут дзейнічала толькі адна. Открытие новой школы примерковали до Дня ведал. Очень приятно, что открыли вторую школу, она очень большая, в нее много деток пойдет из нашего района. Она современная, она крутая, мы очень рады, что мы сюда попали. Школа, естественно, нужна, очень нужна для такого микрорайона в первую очередь. Этот день для меня очень волнительный. У меня вторая первоклашка, старший уже в 6 класс ходит. Сегодня, конечно, очень знаменательный и волнительный день. Очень мы этого ждали. У новой школе цяпер атрымліваюць веды каля 2000 дзяцей. Толькі першых класаў тут 11, ад А да Л. У педкалектыве установы 1,5 настаўнікаў, у тым ліку 8 маладых спецыялістаў.
Школа нумар 47 мае на мэце не толькі даваць веды, але і развіваць навучэнцаў фізічна. Для гэтага ёсць усё неабходнае. Асаблівы гонар – басейн. Падобным сёння можа пахваліцца далёка не кожная школа. Ёсць трэнажорная зала. Установа адукацыі будзе адкрыта не толькі для навучэнцаў, але і для дарослых. Такі вось шматфункцыянальны цэнтр, які дазволіць і зарабляць дадатковыя сродкі. Абсталяваны ў школе майстэрні працоўнага навучання, спецыялізаваныя кабінеты па ўсіх профільных прадметах. 1 верасня 2020 года запомніцца не толькі першакласнікам, але і ўсім жыхарам мікрараёна. Яны атрымалі падарунак на многія пакалення. Яшчэ адзін дажыначны аб'ект, які ўжо адкрыўся і зрабіў жыццё жыхароў Віцебска больш зручным і камфортным. Новы ўчастак дарогі звязаў праспект будаўнікоў і мікрараён Білева. У першую чаргу ён дазволіў разгрузіць Маскоўскі праспект, які быў адзіным уездам з густанаселенага мікрараёна ў цэнтр Віцебска. Участак новай дарогі не працяглы, усяго 800 метраў, але праходзіць ён пад чыгункай і перасякае шматлікія інжынерныя камунікацыі, вода, газаправоды, цепла, электрасеткі, якія неабходна было перакладваць нанова. Работы тут пачаліся яшчэ 6 гадоў таму, аднак перабоі з фінансаваннем не дазвалялі наладзіць рытмічны бесперапынны працэс. І толькі пасля ўнясення дарогі ў спіс аб'ектаў, якія неабходна здаць да абласнога фестывалю кірмашу дажынкі 2020, разгарнулася інтэнсіўная праца. Паралельна з будаўніцтвам дарогі узяліся і за рэканструкцыю падземнага пераходу. Хаця назваць рэканструкцыяй гэта складана. Аб'ект быў узведзены яшчэ ў 80-х гадах мінулага стагоддзя, аднак замест пешаходаў туды прыйшла вада, прычым на доўгія гады. У нулявых былі спробы яго рэанімаваць. Безвынікова, зноў гады прастою. Але ў 2017-м работы аднавілі. Вырашылі праблемы водаадвядзення, праклалі дадатковую галерэю, якая злучыла два бакі новага праспекта. У пераходзе сучаснае аздабленне, асвятленне, зручныя лесвіцы, камеры відэаназірання. А рух па ўчастку дарогі ад праспекта будаўнікоў да вуліцы Караткевіча адкрылі 1 верасня. Цяпер дабрацца да цэнтра горада з Белева хутка і зручна можна не толькі на ўласным аўтамабілі, але і на грамадскім транспарце. Вялікі мікрараён з іншымі раёнамі горада звязалі новыя аўтобусныя і тралейбусныя маршруты. Карацейшым стаў шлях і для пешаходаў. З'явілася асобная дарожка ў велааматараў. Падчас адкрыцця аб'екта старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў запэўніў, што і надалей увагі да мікрараёна Білева, які актыўна забудоўваецца апошнія 20 гадоў, з боку ўладаў менш не стане. Работы па развіцці інфраструктуры працягнуцца. Уже в этом году мы начнем строить уникальный проект, где будет под одной крышей находиться порядка 700-800 детей, с учетом детей детского возраста, детсадовского, я имею в виду, и начальной школы. Вот этот объект, о котором я говорю сегодня, я думаю, что мы за 1,5 года построим. Дарэчы, палепшыць сувязь мікрараёна з цэнтрам удалося не толькі за кошт пераразмеркавання аўтобусных маршрутаў грамадскага транспарту. З адкрыццём новага участка дарогі праз праспект будаўнікоў у Білева запусцілі тралейбус нумар 15. Ён звязаў вуліцы 33-й арміі і Гагарына. Мы идем к тому, что закупаем новый подвижной состав на автомобильном заводе МАЗ. Вот сегодня уже на предприятии 7 единиц этого подвижного состава, которые планируем пустить также по маршрутам Билева, Строителей, Черняховка, Ленина и на Гагарина. Мы можем использовать нашу инфраструктуру контактной сети плюс те маршруты, где нет у нас контактной сети. То есть ехать в наши спальные районы и перевозить там пассажиров. Сёння ў Віцебску абкатку праходзяць адразу некалькі новых электрычных машын. Па тэхнічных характарыстыках яны значна пераўзыходзяць старыя мадэлі. Павышаная ўмяшчальнасць, запас аўтаномнай хады да 20 кіламетраў, сістэма відэакантролю, зручнасці для пасажыраў з інваліднасцю. Адразу 10 такіх машын у хуткім часе выедуць на вуліцы абласнога цэнтра. Адна з праблем вялікага горада – перапрацоўка бытавых адходаў. Да нядаўняга часу Віцебск быў адзіным абласным цэнтрам, у якім адсутнічаў сучасны смеццесартавальны завод. І вось нарэшце ў горадзе на Двіне таксама з'явілася падобнае прадпрыемства, якое дазволіць павялічыць долю перапрацоўкі камунальных адходаў. Здаць новы смеццесартавальны завод плануюць да канца года. Зараз тут ідуць пусканаладачныя работы. Акрамя шкла, пластика и кардона можно будет перепрацовывать и драўляныя бытовые отходы. За моей спиной находится очень интересное оборудование для переработки, дробления древесных отходов, бытовых деревянных отходов, пластика. Мы это перерабатываем и перерабатываем щепу. Данной щепой мы отапливаем полностью свой комплекс.
Если бы данного оборудования не было, мы бы просто это все вывозили на полигон. Да рэчы, такія ж смеццесартавальныя заводы праектуюць у Оршы і Новаполацку. Не засталіся па-за ўвагай штаба па падрыхтоўцы дажынак і аб'екты спартыўнай інфраструктуры. У Віцебску завяршаецца будаўніцтва футбольнага манежа. Ідэя ўзвядзення крытай арэны ў абласным цэнтры не новая. Кліматычныя ўмовы самага паўночнага рэгіёна Беларусі значна адрозніваюцца ад іншых абласцей. Кожную зіму трэніровачны працэс у спартсменаў перапыняўся, і манеж зніме гэту праблему. На пачатку верасня ў манежа з'явіўся купал. Узвядзенне паветрана-апорных збудаванняў, а так называюць купал інжынеры-праекціроўшчыкі, адно з самых складаных. Больш за 40 чалавек на працягу тыдня рыхтавалі купал да ўзняцця. Дажджы не спынілі працэс. В этот момент, этот день поднимаем, немножко тут с водой боремся, потому что хорошие дожди прошли. Но все, в принципе, по плану. Так что сейчас поднимаем, электрики подготавливаются к монтажу освещения. Потом займемся с автоматикой, так что я надеюсь, в середине следующей недели уже мы будем готовы к прямопередаче. Да абласнога свята дажынкі новую спартыўную пляцоўку ацэняць футбалісты. І яшчэ адзін спартыўны аб'ект у Віцебску, які ўжо здалі. Шматфункцыянальная арэна з некалькімі трэніровачнымі пляцоўкамі для лёгкай атлетыкі, футбола, баскетбола, валейбола і варкаўта. Моцныя ліхтары і святлодыёдны экран, і ўсё гэта на студэнцкім стадыёне. Такі сучасны спартыўны аб'ект стаў новай вучэбнай базай Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава і месцам трэніровак для мясцовых жыхароў. Аматарам спартыўных баталій новая пляцоўка ўжо прыйшлася даспадобы. В каждом вузе должно быть и такой грандиозный подарок университету и городу. Это большой вклад в развитие заклад на будущее спортсменов, наших олимпийских чемпионов. Турники, в принципе, брусья, все снаряды сделаны как раз хорошо, отлично для спортсменов, всех атлетов, они прям удобные. И можно делать всякие подобные элементы. Но это самое лучшее пока что в городе, на улице именно. Задзейнічаць стадыён можна не толькі на працягу ўсяго дня. Яго тэрыторыя мае вулічнае асвятленне, што дазваляе трэніравацца і ў цёмны час сутак. Займацца тут могуць і студэнты, і гараджане, жыхары мікрараёна. І яшчэ падарункі жыхарам Віцебска да абласных дажынак. Плошча Свабоды ў самым цэнтры горада грунтоўна рэканструявана, а тэрыторыя вакол добраўпарадкавана. Плошча набыла новае аблічча. З'явіліся малыя архітэктурныя кампазіцыі, месцы для адпачынку, паркоўка для веласіпедаў, прадугледжаны месцы для сцэны і святлодыёднага экрана, а таксама для памятнага знака пра Мікалаеўскі сабор. Стаянка для аўтамабіляў засталася на ранейшым месцы. Дадаткова вызначана месца для прыпынку турыстычных аўтобусаў. Гісторыя плошчы Свабоды налічвае больш за 10 стагоддзяў, і яна ўваходзіць у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Работы тут праводзіліся пад археалагічным кантролем. А вось рэканструкцыя бульвара на вуліцы Кірава завершыцца непасрэдна да свята працаўнікоў вёскі. Бульвар гэты з'явіўся ў пачатку 60-х гадоў мінулага стагоддзя. З тых часоў аблічча алеі не змянялася. І вось праз паўстагоддзя стары бульвар зайграе новымі фарбамі. Чыгунную агароджу, якая аддзяляла сквер ад праязджай часткі, зменіць зялёная агароджа. З'явяцца тут новыя ліхтары, тратуарная плітка, малыя архітэктурныя формы. Сквер яшчэ больш азеляняць. Высадзяць 44 кветнікі, а таксама ўсталююць новыя лаўкі, урны. Зараз у горадзе вядуцца апошнія прыгатаванні да свята. На цэнтральных вуліцах завяршаюцца работы па рамонце і добраўпарадкавання. Віншаваць герояў жніва сёлета ў Віцебску будуць як мінімум на 7 пляцоўках. Плануецца, што перадавікі жніва пройдуць урачыстым шэсцем да летняга амфітэатра. Менавіта ён стане цэнтрам урачыстасцяў падчас фестывалю кірмашу. Мяркуецца, што дажынкі 2020 у Віцебску стануць самымі маштабнымі за ўсю гісторыю. Арганізатары чакаюць на ўрачыстасці не менш за 5000 гасцей.